Казочки з альтаночки. Вітаю вас, мае маленькія хлопчыкі і дзяўчынкі. З вами зноў Смешка і час казкі. Грузавік і прычэп. У грузавіка чатыры колы і у прычэпа чатыры колы. У грузавіка кузаў і ў прычэпа кузаў. У грузавіку груз і ў прычэпе груз. У грузавіка ёсць руль, а ў прычэпа няма. У грузавіка ёсць матор, а ў прычэпа няма. У прычэпа нумар, а у грузавіка два нумары. У грузавіку цэгла, а ў прычэпе жвір. Прычэпу цяжка, а грузавіку яшчэ цяжэй. Куды грузавік, туды і прычэп. Едзе грузавік па роўнай дарозе і прычэп за сабой цягне. Раптам на дарозе ямка. Грузавік у ямку, бабах! І прычэп у ямку, бабах! Едуць яны далей. А на дарозе ямка. І яшчэ ямка. Грузавік у ямку, бабах! І зноў у ямку, бабах! І прычэп. Бабах, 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 бабах. Едуць яны далей, а на дарозе ямка, яма і яшчэ яміна. А грузавік павярнуў у бок і аб'ехаў ямы. А прычэп бабах, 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 бабах. Едзе грузавік па роўнай дарозе, і прычэп за ім едзе, лёгка і роўна. Едуць яны, едуць, а на дарозе шлагбаум. Стоп! Прыехалі на будоўлю. Што везяце? Цэглу і жвір. Праязджайце. Грузавік выгрузіў цэглу. Бум-бум-бум-бум. І прычэп выгрузіў жвір. Чыкі-чыкі-чыкі, так. Едзе грузавік назад, а за ім і прычэп. Грузавік пусты і прычэп пусты. Лёгка грузавіку, а прычэп увогуле скокам скача. Куды грузавік, туды і прычэп. Добра ім разам. Едзе грузавік па роўнай дарозе, а прычэп за ім едзе лёгка і роўна. Едуць яны, едуць, а наперадзе горка. Паднатужыўся грузавік і пачаў збірацца. А прычэп у гару ехаць не хоча. Яму б з горкі скаціцца. Грузавік цягне прычэп угару, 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 а прычэп цягне грузавік уніз, уніз, уніз. Пыхкае, злуецца грузавік, але церпіць. Уф, падняліся ўгару. А наперадзе спуск. Прычэп узрадваўся. Вось, думае, зараз праедуся. А грузавік спускаецца павольна. Асцярожна. Прычэп-грузавік падпіхвае, хутчэй, хутчэй. Прычэп-грузавік штурхае, давай, давай. Прычэп рагоча, падскоквае наперад, наперад. Ледзь стрымліваецца грузавік, каб не разлавацца, каб не разагнацца. Вох, спусціліся з гары. Едуць яны, едуць, а наперадзе зноў горка. Паднатужыўся грузавік, загудзеў, падымаецца грузавік угару, угару, угару. І яшчэ ўгару, угару, і зноў угару, угару. А прычэп А дзе прычэп? Няма прычэпу. Адчапіўся. Сам з гары коціцца. Бах, бах, скок, скок, хутчэй, хутчэй, хутчэй. Развярнуўся грузавік, кінуўся наўздагон. Да не паспеў. Вылецеў прычэп з дарогі. Руля ж няма, ды яшчэ кола пашкодзіў. Выцягнуў яго грузавік тросам. Прычапіў прычэп моцна-моцна. Ледзь-ледзь падняліся яны ўгару. Ледзь-ледзь спусціліся з гары. Кульгае прычэп. Прыехалі на станцыю тэхнічнага абслугоўвання. Давялося пакінуць там прычэп, каб кола падлячыць. А грузавік паехаў па кавуны. Сумна, нудна, адзінока прычэпу, ні ўлева, ні ўправа, ні наперад, ні назад. Няма ў яго матору. Ніхто яго не пакатае. Кола даўно адрамантаванае, а грузавіка ўсё няма і няма, няма і няма. Толькі бяздомны сабака схаваўся пад прычэпам ад сонца. А грузавік тым часам загрузіўся на ферме кавунамі і вязе іх у краму. А наперадзе паварот направа. Грузавік павярнуў направа, а кавуны ў кузаве налева з'ехалі. Едзе далей, а на дарозе паварот налева. Грузавік павярнуў налева, а кавуны ў кузаве направа перакаціліся. Едзе ён, едзе, а на дарозе светлафор. Чырвонае святло. Стоп! Грузавік спыніўся, а кавуны яшчэ наперад едуць. Ура, зялёнае святло! Грузавік ірвануў наперад, а кавуны ў кузаве назад адкаціліся. А адзін кавун скок, скок, скок і трэсь на дарогу. Едзе грузавік далей, а наперадзе вароты. Стоп! Прыехалі ў краму. Што везяце? Кавуны. Праязджайце. Грузавік выгрузіў кавуны. Тын-тын-тын. Едзе грузавік назад. Пусты грузавік, лёгкі. Едзе ён, едзе, а наперадзе гусі. Грузавік ім бі-бі, а гусі га-га-га-га-га. І разышліся. Едзе грузавік, едзе, а наперадзе куры. Грузавік ім: «Бібі!» А куры: «Кудах-тах-тах!» І разбегліся. Едзе далей, а наперадзе каровы. Грузавік ім: «Бібі!» А каровы маўчаць. Грузавік ім: «Бібі!» А каровы жуюць і хвастамі машуць. Грузавік ім: «Бібі, бібі, бібі!» А каровы не з месца. Стаяць каровы. Стаіць грузавік. Адну хвіліну стаіць, дзве хвіліны стаіць, тры хвіліны стаіць, чатыры, пяць, шэсць, сем, восем, дзевяць, 10 хвілін. Грузавік маўчыць. А каровы кажуць: «Му!» І пайшлі дамоў. І грузавік паехаў. Едзе, хвалюецца, як там прычэп адзін, ці не баліць кола. Тут і дождж пайшоў. Дождж кажа: «Кап-кап», а дворнікі па шкле: «Шх-шх». А дождж палівае: «Хлюп-хлюп», а дворнікі ў адказ: «Жых-жых». Ляціць грузавік, спяшаецца, а наперадзе ямка. Грузавік у ямку, бабах! Едзе далей, а на дарозе лужына. Грузавік па лужыне, плюх, пырскі ва ўсе бакі. А наперадзе зноў лужына, а пад лужынай ямка. Грузавік, плюх, бабах, але не спыняецца, бяжыць далей. Ой-ой-ой, ужо цямнее, а наперадзе зноў лужына, а пад лужынай бруд. Грузавік, плюх, вжж, вжж, завязнуў. Вжж, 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 ніяк. Вжж, вжж, забуксаваў. Кап-кап, кап-кап, а прычэп ужо зусім адчаюся. Ніколі, ніколі не прыедзе за мной грузавік. Ён, мусіць, патрапіў у аварыю. А можа, ён мяне кінуў? Навошта я яму? Без мяне ж лягчэй, а я толькі перашкаджаю. І плача прычэп, кап, кап. І дождж разам з ім плача, кап, кап. І кроплі падаюць сабаку на нос. Зусім, зусім цёмная ноч. Нічога няма навокал, нават прычэпу здаецца, што яго няма на свеце. Але што гэта за святло ўдалечыні? Грузавік едзе. Ура! Гау-гау! Брэша сабака. Грузавік прыехаў. Стомлены, брудны, і толькі фары зяюць. Моцна-моцна схапіўся прычэп за грузавік, і пакаціліся яны дадому памалу. «Бібі», кажа грузавік сабаку, «паехалі з намі». Дрыжыць прычэп, трасецца па купінах, баіцца адчапіцца. Глядзіць прычэп, здзіўляецца толькі, што нічога не было, а цяпер ёсць дарога. Грузавік фарамі пракладвае дарогу. Яшчэ, яшчэ, далей і далей, і так да самага гаражу. Цёпла і утульна ў гаражы. І сабака побач. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вамі. Да новых казачных сустрэч!